Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Ася Беларуска і вы ў маёй чытальнай зале. Сёння вас чакае чацвёртая кульмінацыйная частка майго шматсерыйнага фантастычнага аповеда «Чалавечы фактар». Но ўжо нагадаю, падпісвайцеся, каб не прапусціць працяг гісторыі, цісніце падабайкі і пішыце каментары. Вашая ўвага натхняе. Гісторыя першая. Дзесьці на прасторы еўразійскага кантыненту, умоўна нашыя дні. Хутка вярнуліся міністры і пасяджэнне аднавілася. Іваноў, забыўшыся на галоўнае правіла сваёй новай працы, пільна прыслухоўваўся да размовы. «Ліст да генерала мы ўжо скончылі», – прамовіў спадар прэзідэнт. «Але пакуль не будзем дасылаць. Мне здаецца, тэкст надта падобны на прыказ». «Дык добра», – адказаў сівы міністр. «Генерал мусіць разумець, у якія часы жывем. Чаго ты вярзеш?» – прагуркатаў цяжкім голасам з аддышкай лысы міністр. «Што ён там разумее? Дурань твой генерал! Уяўляю сябе ў акопах. Яшчэ, не дай бажа, не разбярэцца ў лісце. Гэты занадта асцярожны!» – адказаў сівы міністр. «Заўсёды перапытвае па некалькі разоў. Халера, ажно нервы ўсе з'ядае сваёй няўпэўненасцю». «Спыніцеся!» – прагучаў роўны голас прэзідэнта. Маленькія вочкі глядзелі незадаволена. Сказаў, што неабходна ліст да генерала ўдакладніць. Значыць, неабходна ўдакладніць. Але давайце цяпер сфармулюем заяву гэнным. Прапаную вытрымаць мяккі дыпламатычны тон, але выражацца цвёрда, азваўся худы міністр з правага боку. Яны павінны разумець, што знаходзяцца ў 3 хвілінах да апоўначы. Падтрымаў яго сівы. «Ты што, шкаляр які, падлетак?» – засмяяўся міністр з чырвоным тварам. «Яны добра гэтыя ведаюць самі. Яшчэ фармулёўкі такія рамантычныя». Усе міністры, акрамя сівога, зарагаталі. Сівы задумліва пажаваў вусны, твар ягоны пераможна зазяў, і ён ляпнуў далонню па стале. «Тады неабходна ў пісьме напісаць так, што чалавецтва знаходзіцца ў 3 хвілінах да апоўначы праз іх. Мы такім чынам усе нашыя пытанні звычайна і вырашаем», – усміхнуўся маўклівы міністр, які сядзеў спінай да Іванова і Раскосава. «Ну дык гэта ж працуе!» – засмяяўся худы. «Лягчэй апярэдзіць ворага і абвінаваціць яго, чым потым апраўдвацца». «Складзіце хаця ж ужо першы сказ», – стомлена ўздыхнуў прэзідэнт і адкінуўся на спінку свайго крэсла. «Першы сказ гэта заўсёды вітанка», – кінуў лысы. «Так, сакратар? Як мы маем павітацца з імі ў пісьме, якое нясе з сабой ультыматум?» «Вітаем вас, паважаныя паны засядацелі кангрэса», – ціха адказаў сакратар. «Вось і пішы», – сівы паказаў пальцам сакратару на клавіатуру. «Сакратар будзе пісаць, калі яму загадае той спадар прэзідэнт», – важна нагадаў сівому лысы. «Ты тут не камандуй. Вось жа нутро ў цябе якое бруднае», – агрызнуўся сівы. «Да ўсяго чапляешся. Лепш кажы, што далей будзем пісаць». «Зноў за сваё», – расмяяўся лысы ў твар сівому. «Не ў сваёй хаце, каб каманды раздаваць. Рот прыкрый, ды думай добра галавой. Пачніце з таго, што мы знаходзімся ў складаных знешнепалітычных умовах», – прапанаваў міністр з чырвоным тварам. «Што, зрэшты, з'яўляецца праўдай. Першае тваё разумнае выказванне», – усміхнуўся спадар прэзідэнт. «Запішам. У сувязі з тым, што мы знаходзімся...» Сакратар паслухмяна запісваў словы прэзідэнта. Міністры згодна ківалі. Справа пайшла ладна. Праз колькі часу, калі сакратар перачытаў увесь ліст, што склалі агульнымі намаганнямі, худы міністр, пажоўваючы галінку кропу, заўважыў: «У нас атрымаўся якасны шантаж, які знімае з нас усю адказнасць, калі што. Але вось якое пытанне ў мяне да вас, спадары міністры. Што, калі яны не павядуцца? Мы лёгка пішам гэтае ўсё, бо ўпэўненыя ў іхнай баязлівасці. Аднак трэба быць гатовымі і да того, што яны праігнаруюць нашыя патрабаванні, палічаць наш ліст за блеф, і нават адказам ніякім не ўдастоюць. Тады нам неабходна будзе здзейсніць нашу абяцанку, а мы, мяркую, не адважымся на гэтае. І такім чынам яны там перастануць нас баяцца». «Маеш рацыю», – пагадзіўся худы. «Якая можа быць альтэрнатыва?» «Альтэрнатыва ў нас адна – скончыць вайну і заняцца сапраўдным аднаўленнем сваёй краіны. Людзі хутка пачнуць адно аднаго жэрці», – азваўся маўклівы міністр. Голас ягоны гучаў з'едліва. «Але праз гонар мы ўсе старанна ігнаруем гэты варыянт. Бо да пераможнага канца ідзем жа, так, таварышы?» Міністры змоўклі і з апаскай агледзеліся на прэзідэнта. Той сціснуў сківіцы і апусціў вочы на рукі, якія нерухома ляжалі на стале. Цішыня за сталом зацягвалася. Міністры амаль не дыхалі, і ад хвалявання расчырванеліся усе як адзін. Спадар прэзідэнт паківаў галавой, паглядзеў на маўклівага і адказаў: «Пакінем тваю думку як плян я. Самы апошні, то бок». «Сакратар», – прэзідэнт павярнуў галаву да хлопца,
Прачытай нам апошнія два сказы яшчэ раз. Рэзюмуючы ўсё пералічанае намі вышэй, мы заяўляем, што вы не пакідаеце нам іншага выбару, як паставіць перад вамі наступныя ўмовы. Пералічваць не трэба, давай да выніку, перапыніў хлопца прэзідэнт. У выпадку, гучаў далей роўны голас сакратара, калі вы адмовіцеся выканаць хоць адное з нашага спісу, мы будзем вымушаны пайсці на крайнія меры. Мы настроены сур'ёзна і пойдзем да канца, бо вы не пакінулі нам іншага выбару. Мы добра разумеем наступствы свайго рашэння. А вы? Ці ўпэўнены вы, што разумееце наступствы сваёй адмовы? Ці гатовыя вы ўзяць на сябе віну і адказнасць за знішчэнне вялікай колькасці насельніцтва? Сівы задаволена ляпнуў у далоні. Хораша, як халера напісалі, ажно мурашы па спіне пабеглі. Дакладна, адгукнуліся астатнія міністры. Гаспадар прэзідэнт супакойна і нават радасна ўздыхнуў. Тэкст пісьма зацвярджаю, сказаў ён. Адправім у наступны панядзелак. Чаму ў панядзелак? Спытаў сівы. У гаспадара прэзідэнта дзень народзінаў, дубіна ты старая, зарагатаў лысы. Бой, як добра! Сівы прафесійна праігнараваў абразу і радасна спытаў: спадару прэзідэнце, які падарунак вам хацелася? Раптам згасла звычайнае святло і загула сірэна паветранай трывогі. У столе загарэлася адзінокая чырвоная лямпачка, і твары мужоў краіны, як зачараваныя, утаропіліся на яе. Ажыў хрыплы дынамік і замагільны голас прыказаў усім хавацца ва ўкрыцце. Што гэта? Навучанні? Спытаў сівы і паглядзеў на прэзідэнта. Той не адказаў. Навучанні, паківаў лысы і працягнуў са з'едлівасцю ў голасе, паглядзеўшы на сівога міністра. Глядзі, як расхваляваўся. Міністры зноў зарагаталі. Іхны смех і грубыя жарты перапыніў званок. Сакратар падняўся, адкрыў адну з дверцаў шафы, у якой стаяў невялічкі экран і блок кіравання. Хлопец перасмыкнуў некалькі пераключальнікаў, націснуў зялёны прыціск і на экране з'явіўся твар намесніка міністра абароны. Вы ўжо ведаеце? Спытаў стурбаваны твар, разглядаючы інтэр'ер авальнай залі. Мужчыны ў пакоі маўчалі і чакалі працягу. Гаспадар прэзідэнт, вы ўжо ва ўкрыцці? Удакладніў намеснік. У нас сакрэтнае пасяджэнне, што здарылася? Нецярпліва спытаў лысы. Гаспадар міністр абароны, прабачце, не заўважыў вас адразу, лісліва адазваўся намеснік. Але ў мяне тэрміновая навіна. Гаспадар прэзідэнт? Слухаю, што там у цябе? Падаў голас той. Мне паведамілі, што з іхнага боку да нас ляцяць мінімум 6 ядзерных ракет. Дакладную колькасць не ведаем. Ніякага паведамлення не было, і мы не разумеем, што адбываецца. Спрабую звязацца з генералам, але сувязь... Намеснік перапыніў сябе на паўслове і аглядзеўся ў бок ад камеры, паківаў некаму і вярнуўся ў кадры. Паспрабуем збіць, буду трымаць вас у курсе, гаспадар прэзідэнт. Сувязь абарвалася. Міністры моўчкі глядзелі на чорны экран сакрэтнай спецсувязі. Нічога не зразумеў. Лысы міністр падняўся і падышоў да экрана. Маўклівы адкінуўся на спінку і ціхенька пасмейваўся. Астатнія глядзелі на прэзідэнта і чакалі. Зноў прагучаў званок. Сакратар прыняў сігналь, і на экране з'явіўся шчаслівы твар генерала. «Як я рады!» – закрычаў той. «Генерал, што адбываецца?» – спытаў лысы. «Гаспадар прэзідэнт, я такі рады!» – працягваў генерал, незважаючы на міністра. «Ліста вашага атрымаў і ўсё выканаў, як надо быць. Даўно трэба было паказаць характар!» І генерал затрос кулаком перад камерай. «Я вельмі ганаруся, што служу вам. Гаспадару прэзідэнце, вы нават не ўяўляеце, як мы тут усе паважаем вас за вашы рашучыя дзеянні!» «Генерал, што вы кажаце? Я нічога вам не дасылаў!» Прэзідэнт падняўся з крэсла і падышоў да экрана. «Генерал, што вы нарабілі?» Сувязь зноў абарвалася. У чырвонай цішы авальнага пакою слова папрасіў сакратар. Ён сядзеў перад экранам камп'ютара і не звадзіў з яго напужанага немігаючага позірку. «Спадарства!» – дрыжаў ягоны голас. «Не разумею, як гэта адбылося. Пісьмо да генерала. Яно было адпраўлена». Міністры пераглянуліся. Сівы, хапаючы ротам паветра, аслабіў гальштук і расшпіліў гузік. Што было ў пісьме? Сакратар падскочыў з месца і выбег з пакою. На ягонае месца сеў лысы міністр і за магільным голасам прачытаў тэкст. «Неадкладна ажыццявіць план З, зацверджаны на пасяджэнні ў красавіку мінулага году». «Мы ж не так пісалі», – заўважыў міністр з чырвоным тварам. «Мы казалі, што трэба падрыхтавацца і чакаць канчатковага». «Ужо няважна», – кінуў лысы і закрыў твар далонямі. «Плян З, гэта які?» – прыліпаючым да нёба языком спытаў сівы. «З, гэта знішчэнне», – усміхнуўся маўклівы. «Усё, як вы хацелі, гаспадар прэзідэнт». Іваноў пахіснуўся і абапёрся спінай на сцяну. Можа быць, што гэта ён адзін і кляты гузік.
Хлопец паглядзеў на Раскосава. Па круглым спакойным твары напарніка павольна цяклі слёзы. Зноў уключыўся сігналь паветранай трывогі. Хрыплы і быццам ненатуральны голас скамандаваў падрыхтавацца да ўдару. Праз секунду над галовамі ўсіх, хто знаходзіўся ў авальным пакоі, пралунаў гучны выбух. Святло выпкнулася, а па сценах і падлозе прабегла моцная хваля землятрусу. Гісторыя другая, недзе ў цэнтральнай частцы Беларусі. Ад першай гісторыі прайшло прыкладна 150-200 гадоў. Расхваляваная, з поржавелымі шчокамі, Дарота ліхаманкава агледзела незадаволеныя твары прыхаджан. Сэрца дзяўчыны моцна калацілася ў грудзях, а калені настырна стараліся падкасіцца. Яшчэ цяжэй рабілася ад думкі, што дзесьці ў першым радзе сядзіць яе матуля Барця і, пэўна, раз'юшана глядзіць на дачку. Дарота вадзіла вачмі ў паветры і намагалася пазбягаць матчынага позірку, каб канчаткова не страціць душэўную раўнавагу ці прытомнасць увогуле. Мара ўзяла сяброўку за руку. Дзяўчыны пераглянуліся і скінулі хусткі, адкрыўшы свае новыя кароткія стрыжкі. Сярод цярплівай паствы прабег незадаволены гул. Мара засмяялася сваім залівістым смехам і гучна прамовіла: «Так, і гэта наш першы выклік вашым нічым неабгрунтаваным традыцыям». Лаўрусь дрыжачымі рукамі выняў кніжку з торбы і перадаў Дароце. Тая ўжо вярнула сабе ўпэўненасць, шырока усміхнулася і сказала: «А гэта будзе другі». Дзяўчына патрэсла ў руках самаробнай кніжкай. «Спадар Лёкса, наш павадыр, ты распавядаеш адну і тую ж гісторыю амаль усё жыццё. І твая гісторыя, якая, як вы лічыце, дасталася вам ад мудрых продкаў, мае права на існаванне. Але ў нас ёсць для вас навіны». Дарота паглядзела на сяброў. Юнакі прыметна заспакоіліся. Ясныя твары мякка і ўпэўнена ўсміхаліся Дароце. Дзяўчына кіўнула Мары і перадала сяброўцы кніжку. «На пачатку нам бы хацелася падзякаваць усіх вас», усміхалася Мара прыхаджанам і правадыру. «За тое, што вы навучалі нас у стадыі, распавядалі пра наваколлі і давалі чытаць кніжкі. Менавіта вы натхнілі нас на пошукі, якія прывялі да пэўнага поспеху. Хто-небудзь з вас глядзеў на вокладкі тых старых падручнікаў, якія распавядаюць нам пра мову і лічбы, пра тое, як падвысіць ураджайнасць палёў ці як размножыць культуры пладовых дрэў?» Мара пачакала імгнення. Ні адзін голас не парушыў вечаровую цішу. Толькі цёплы ветрык гуляўся ў галінках старых дрэў, ды птушкі ў лесе спявалі калыханку. «Старыя, пацёртыя, выпаленыя, вокладкі прымільгаліся воку, так?» працягвала Мара. «А між тым на іх напісаны даты друкавання, і некаторым больш за 200 гадоў». Дзяўчына перадала кніжку ў рукі Косташа. Хлопец зардзеўся, зрабіў крок наперад і працягнуў перасохлым ротам. «І нас зацікавіла, дзе можна знайсці больш тых старых кніжок. Наш настаўнік распавядаў пра вялізныя будыніны, што некалі поўніліся кніжкамі і называліся бібліятэкамі». «А дзе могуць знаходзіцца тыя загадкавыя бібліятэкі?» спытаў Косташ і усміхнуўся. «Вядома ж, у горадзе». Слухачы ўсхвалявана завохкалі. «І нам таксама было страшна», працягваў Косташ ужо больш упэўнена і спакойна. «Само слова «горад» пужала нас. Бо ж мы з дзяцінства слухалі пра багоў, пра дэмана радыяцыю, які абавязкова нас загубіць». Хлопец засмяяўся і перадаў кніжку далей. Лаўрусь змахнуў непаслухмяныя кудзеркі з вачэй, памарудзіў крыху, аглядаючы ўважлівыя твары прыхаджан, і шырока усміхнуўся. «Але ж вось мы, чацвёра», гучна сказаў ён, «прайшлі скрозь увесь горад 2 разы і вярнуліся, жывыя і здаровыя. І нам ёсць што вам расказаць». Лаўрусь паглядзеў Дароце ў вочы. «Пачнем з продкаў мудрацоў і гісторыі мінулых дзён, так?» Дарота і Мара згодна паківалі і падняліся да святых палотнаў. Правадыр хацеў быў запярэчыць дзяўчатам чапаць карціны, але Лаўрусь спыніў яго. «Па-першае, — сказаў хлопец, — продкі не былі мудрацамі. Яны валодалі тэхналогіямі, жылі бяспечна, ляталі ў космас і ў той жа час будавалі страшную зброю і гулялі ў войны. А па-другое, ніякія інжаземныя караблі не прыляцелі захапіць планету». Дзяўчаты ўзялі палатно з ядзерным грыбам і паставілі яго першым, замяніўшы карціну з палаючымі агнём фігурамі над шкляным горадам. «Гэта называецца ядзерны выбух», хлопец паказаў на палатно з выбухам. «Яго стварылі людзі, якія вельмі хацелі валодаць усім светам, але не ўмелі размаўляць і дагаворвацца».
Лаўрусь падышоў да Дароты і перадаў ёй кніжку. У горадзе мы знайшлі бібліятэку, прыгожую, шкляную, месцамі разбітую, але яна і дагэтуль захоўвае ў сабе безліч кніжак. У чытальнай зале мы знайшлі металічны куфар, на вечку якога надпіс прасіў, каб яго адчынілі. І ў куфры тым мы знайшлі вялікі дзённік спадара І, які дасканала занатаваў усе падзеі, што адбыліся тады. Дарота патрэсла над галавой кніжкай, потым адкрыла на неабходныя старонцы і няспешна зачытала. Праз паўгода пасля ядзернай вайны пыл пакрысе разышоўся і асеў. І здавалася, што можна пачынаць новае жыццё. Але моцны радыяцыйны фон пакрысе забіваў людзей, якія працягвалі жыць у гарадах. Радыяцыя... Дарота спынілася і здзекліва паглядзела на слухачоў. Дарэчы, пішацца з адной літарай «Р». Гэта нябачнае воку выпраменьванне, якое апраменьвае цела чалавека, і праз гэтае той хварэе і памірае. Дзяўчына зрабіла знак Лаўрусю. Той выняў з торбы кніжку па ядзернай фізіцы і паказаў усім. Дарота патлумачыла. У падручніку падрабязна апісаная з'ява радыяцыі, як людзі яе адкрылі і як выкарыстоўвалі. Дарота перадала рукапіс Мары, тая паклала яго на алтар побач са святым пісаннем правадыра, адкрыла неабходную старонку і зачытала. Праз сваё гора на зямлі мы зусім забыліся на касманаўтаў. Небаракі. Увесь гэты час яны знаходзіліся на арбіце планеты ў ізаляцыі. Што з імі там было? Мы ўспомнілі пра іх, калі ў небе пачалі з'яўляцца агні. Міжнародная касмічная станцыя скончыла свой бег, разляцелася на шматкі і згарэла ў атмасферы. Дарота паказала на палатно з агнямі над шкляным горадам. А цяпер моя любімая частка! Засмяялася Мара і перагарнула некалькі старонак. Спадар І піша. Людзі працягвалі жыць у горадзе, бо не ведалі, куды пайсці і што рабіць. Пакрысе яны паміралі з голаду ці ад хваробы. Адным днём, шукаючы сабе ежы і паперы для дзённіку, я напаткаў даволі свежы мурал. Намаляваная вуліца іскрылася шыльдамі колішніх рэстаранаў «Макдональдс» і «Ды Бургер Кінг». А перад уваходам стаялі чэргі, як і ў тыя старыя часы, калі людзі бесклапотна гулялі па горадзе і замаўлялі сабе ежу ў кавярнях. На пачатку я падумаў, што мурал – праца сумуючага мастака па былым часе, але заўважыў на малюнку назву вуліцы і вырашыў пайсці туды. Якім жа моцным было маё здзіўленне, калі я даведаўся, што рэстараны працягвалі працаваць. Людзі знайшлі генератары, на складах адшукалі запасы мяса і булак і выраблялі свае новыя сэндвічы. Кожны чалавек мог раз на дзень поўнасцю задарма атрымаць гарачыя ежы. Смачнейшага гамбургера за гэтыя новыя, мне здаецца, я не еў ніколі ў жыцці. Дарота паказала на палатно, што адлюстроўвала вуліцу і рэстараны хуткага харчавання і сказала: «Карціну, якую вы лічыце святой, ці перасцярогай, ці чымсьці яшчэ, была змалявана з вялікага мурала, які захаваўся і дагэтуль на тым месцы, якое згадвае спадар І ў сваім дзённіку». Мара дадала з усмешкай на вуснах. «Мы нават знайшлі месца, пра якое пісаў спадар І. Пад шчыльным слоем пылу стаяць і дагэтуль цяпер нікому не патрэбныя сталы і кухонныя прылады. І няма ніякіх духаў і дэманаў, што быццам хочуць пажэрці рэшткі чалавецтва». Дзяўчына звонка рассмяялася і адышла ў бок. На яе месца ўстаў Косташ з расчырванелым тварам. Тыя, хто і да выбуху жылі ў вёсках ці на хутарох, чытаў хлопец рукапіс, пачалі будаваць жыццё на новы лад, але зрэдку наведвалі горад, каб знайсці штосьці карыснае для гаспадаркі. Да іх далучаліся былыя гараджане. Людзі працавалі, здабывалі на зямлі сабе ежу ды народжвалі дзяцей. Чалавецтва пачало свой бег нанава. У школах Косташ паглядзеў на слухачоў і патлумачыў: гэта тое, што мы называем стадыі. Дык вось, у школах навучалі новае пакаленне дзяцей, якія не ведалі мінулага жыцця. Яны раслі цікаўнымі і дапытлівымі, але ж небяспека памерці ад моцнага радыеактыўнага выпраменьвання ў гарадах была яшчэ высокая, і дарослыя забаранялі дзецям наведваць руіны. І так з'явіўся ваш дэман радыяцыя. Косташ абярнуўся і паказаў на адпаведнае палатно. Мара зноў засмяялася і паўтарыла, утрыравана вымаўляючы раскацістае «Р». «Радыяцыя!» Да алтара падышоў Лаўрусь. Ён узяў у рукі пісанне правадыра і пагартаў яго. «Ведаеце, у вашай кніжцы амаль усё напісана слушна. Хіба бракуе дакладнага тлумачэння і вельмі скажоныя факты. Мы мяркуем, што гэта адбылося праз тое, што пісанне пачалі рабіць у 3-м ці 4-м пакаленні, калі сведкі падзей ужо сышлі ад нас. Праверыць ці ўдакладніць веды было немагчыма, бо ўсё яшчэ дзейнічаў строгі загад не выходзіць за мяжу лесу.
і кожны пісар, асабліва калі не разумеў дэталяў тэксту, дадаваў свае думкі і ўяўлення. Таму ў нашым часе пісанне выглядае як зборнік казаў і мітаў і да сапраўднага жыцця не мае аніякага дачынення. Але надышоў час выходзіць за мяжу, ставіць пытанні і шукаць на іх адказы, будаваць жыццё, грунтаванае на навуцы і навуковым падыходзе, не забывацца на мінулае і ствараць шчаслівую будучыню. Правадыр падышоў да хлопца і ударыў далонню па шчацэ. «Шчанюк!» – вылаяўся Лёкса. «Што вы сабе дазваляеце абражаць старэйшын і багоў у святым месцы, у Кальвіне, да яшчэ ў такі святы дзень? Вас быццам не людзі выхоўвалі, а сабакі якія!» Правадыр замахнуўся ударыць Лаўруся яшчэ раз, але Дарота падбегла і засланіла сабой сябра. «Як добра, спадару правадыр, што ты згадаў пра багоў!» – дзяўчына злосна бліснула вачмі. «Гэта самае галоўнае, на што мы хацелі звярнуць увагу ўсяе вернай паствы тваёй». Дарота адштурхнула Лёксу і наблізілася да старэйшын. «Спадарыні, можа, вы падзеліцеся з намі, што такое вы п'яце падчас сваіх малітваў?» Жанчыны пераглянуліся. Адна з іх паднялася і, не знімаючы хусткі з твару, важна прамовіла. «Няма ніякай таямніцы тут, дзіця. Мы п'ём святую ваду з крыніцы, якую адкрылі нам багі. Так яны насычаюць нас боскую моцу і дапамагаюць бачыць будучыню, каб весці вас, апошніх людзей на зямлі, праведным шляхам». «Добра», – усміхнулася Дарота, – «тады я прачытаю яшчэ адзін урывак, але гэтым разам са старажытнага падручніка па фізіцы». Лаўрусь адчыніў неабходную старонку і падаў кніжку сяброўцы. Дарота глыбока падыхала некалькі разоў. Яна хацела, каб голас яе гучаў цвёрда і гучна. Заспакоіўшы хваляванне, дзяўчына зачытала з падручніку. «Уплыў радыяцыі на чалавека амаль заўсёды смяротны. На пачатку чалавек можа нават не ведаць пра тое, што цела яго атрымала дозу апраменьвання. Але паступова прыметы будуць рабіцца больш яўнымі. Чалавек губляе ўсе валасы, якія ёсць на целе. Худнее, бо мала есць, а калі прымае ежу, яго часта ванітуе. Чалавек адчувае слабкасць, можа нават губляць прытомнасць. Скура робіцца сухой, і кожны дотык адчуваюцца вельмі балюча. З цягам часу на скуры з'яўляюцца плямы і раны, якія не загойваюцца. Вантробы баляць і смыляць. Ломіць суглобы. Косткі робяцца крохкімі і лёгка ламаюцца. Апошнія часы чалавек перажывае страшныя пакуты, і смерць для яго з'яўляецца збаўленнем. Дарота паглядзела старэйшынам у вочы. Яна ўбачыла ў іх тое, чаго чакала. Усміхнуўшыся, дзяўчына спытала: «Раскажыце нам, чаму вы хаваецеся ў складках балахонаў? Вы яшчэ маладыя і не разумееце сілы традыцыі». Старэйшына, адзіная актыўная з трох, паспрабавала ўвесці гаворку ў другі бок. Мара не вытрымала і, крыкнуўшы: «О, я вельмі добра разумею сілу традыцыі і нават зараз яе вам прадэманструю», падышла да старэйшыны, якая ўвесь час нават не падымала галавы, і сарвала з яе хустку. Вялізныя вочы спалохана бегалі па шэрым худым твары. На ўпалых шчоках зялі глыбокія раны, якія спускаліся на шыю і хаваліся пад сукняй. Па гладкай скуры лысыя галавы беглі водбліскі полымя. «Наталка!» – праляцеў пранізлівы голас нейкага мужчыны. «Мая Наталка!» Ён падняўся і пабег да старэйшыны. «Мая прыгажуня, што сталася з табой?» Жанчына хацела падняцца насустрач мужу, але праз боль не здолела і расплакалася. «Гэта наступства прамянёвай хваробы», – адказала Мара. «Яны ўсе атручваюць сябе вадой, што бяруць з крыніцы, якую лічаць свяшчэннай. Але яны не набліжаюцца да багоў, бо багоў ніякіх не існуе, а толькі павольна забіваюць сябе». «Мы знайшлі гэтую крыніцу», – ціха сказаў Косташ. «У запісах, якія хаваюцца ў архіве стадыі, напісана, што недалёка ад Слаўя ўпала адна з ядзерных ракет. Не выбухнула, але, мабыць, трэснула і пачала выпускаць сваю атруту. Прырода заліла ракету дажджамі, стварыўшы невялічкі ставок з небяспечнай вадой для жыцця чалавека». «Правадыр, чаго ты стаіш?» – гняўліва закрычала старэйшына. «Дзеці здзекуюцца з нас, з нашых традыцый, а ты гэтае дазваляеш?» Лёкса спахапіўся, пакруціўся на месцы. Не прыдумаўшы нічога лепшага, ён схапіў з алтара кніжку, якую прынеслі сябры, і кінуў у касцёр. Сябры засмяяліся гэтакому дзіцячаму ўчынку правадыра. «Спадар Лёкса надта прадказальны», – заўважыла Мара. У вачах яе скрылася здзеклівая насмешка. «Няўжо ты думаў, што мы прынясем арыгіналь?» – спытала ў Лёксы Дарота.
Кніга спадара і добра прыхавана, а мы з сябрамі зрабілі досталь копій, з дапамогай якіх будзем разносіць асвету. Дзеці павінны расці адукаванымі і ведаць сапраўдную гісторыю, а не вашыя казкі. Словы дзяўчыны раззлавалі старэйшыну, і яна, адхіліўшы хустачку з твару, каб крык яе быў гучнейшы і добра разляцеўся па акрузе, зараўла: «Я прыказваю выгнаць неслухаў са слаўе. Не патрэбныя нам такія людзі, што смяюцца над старшымі, над традыцыямі, над нашымі продкамі. Багі ўжо праклялі вас, зрабіўшы неслухмянымі, а дэманы, што напаткалі вас у горадзе, куды між іншым забаронена хадзіць, ужо завалодалі вашымі душамі. Прэч адсюль, прэч!» Бацькі сяброў падскочылі з месцаў і запярэчылі, але звычка падпарадкоўвацца старэйшыны была мацнейшая за страх страціць сваіх дзяцей. «Матулечка!» – Дарота падбегла да Барці, якая разгублена дзівілася на дачку. «Я зрабіла гэтае, каб выратаваць цябе і выратаваць кожную жанчыну ад страшнай смерці, на якую штурхае вас гэтая дурная традыцыя». Дарота працягнула рукі да маткі, і тая пачала цягнуцца насустрач, але пачула роў старэйшыны і схавала рукі за спіну. «Прэч!» – крычала старэйшына. Мара падышла да сяброўкі, абняла за плечы і цвёрдым голасам прамовіла: «Няма істоты больш дурнейшай за жанчыну, якая слепа патурае культу, створанаму дурнымі мужчынамі». Да дзяўчат падышлі і хлопцы. «Раніцай, – сказаў раззлаваны Косташ, – мы збярёмся і раніцай пакінем Слаўе». Свет за мяжой лесу чакае, каб яго вывучалі і распавядалі пра яго, сказаў Лаўрусь.